Вам вядома, што сакрэт ператварэння найбольшых выклікаў у вашым жыцці у магчымасці можа быць адкрыты больш за 2000 гадоў таму? Уявіце сабе, як вы сутыкаецеся з бурлівымі бурямі жыцця з такой моцнай спакойнасцю, што нічога не можа парушыць ваш унутраны спакой. Гучыць як суперсіла. Ці не так? Аднак гэта тысячагадовая суперсіла, старажытная філасофія, якая так жа актуальная сёння, як і ў жывых рынках і мармуровых залях старыннага Рыму і Грэцыі. Стоицизм вучыць нас, што, хоць мы не можам кантраляваць усе аспекты нашага жыцця, мы маем поўную уладу над тым, як мы выбіраем рэагаваць. У сучасным свеце, дзе невядомасць здаецца адзіна і пэўнасцю, гэтыя вучэнні могуць быць тым прытулкам, які ўсе мы шукалі. А што калі я скажу, што стоицизм больш пра дзеянне, чым пра думкі? Гэта пра тое, каб жыць жыццё паўнае мэты, устойлівасці і шчасця, незалежна ад таго, што жыццё накіравае на ваш шлях. Гэта не пра тое, каб зачыняць свае эмоцыі, а пра тое, каб зразумець і кіраваць імі для больш задавальняючага жыцця. Сёння мы паглыбімся ў стоицизм, раскрываючы яго вечную мудрасць, і даведаемся, як ён можа змяніць не толькі спосаб, як мы думаем, але і як мы жывём. Давайце ператворым ваш дзень у нешта неверагоднае і дапаможам вам дасягнуць усяго вашага патэнцыялу. Сёння вы даведаецеся 13 стоічных звычак, якія, калі іх прымяніць на практыцы так, як я вам навучу, могуць вывеці вас з беднасці усяго за 180 дзён на 100% сумленым спосабам, без маніпуляцый і без выкарыстання людзей вакол вас. Гатовы зрабіць розніцу ў сваім жыцці і жыцці сваёй сям'і. Тады праявіце сваю адданасць і напішыце ў каментарах «Я буду багатым». Паўтарыцца гэта «Я буду багатым». Калі я ўбачу ваш каментар, я адгукнуся сэрцайкам як знак таго, што вы на правільным шляху. Відайце, што вы наперадзе 99% людзей, якія не шукаюць відаў, і ваша пошук відаў ужо паказвае, што вы асаблівая асоба. Прынцып першы сканцэнтраваны на тым, што ў вашым кантролі вялікі стаічны філасаф Эпіктэт калісьці сказаў: «Не тое, што адбываецца з вамі, а як вы на гэта рэагуеце, вось што важна». Падумайце пра гэта на секунду. Транспарт, дрэннае надвар'е, негатыўныя каментары – усё гэта знаходзіцца па-за нашым кантролем. Мы не можам іх змяніць, як бы мы гэтага не жадалі. Тое, што мы можам змяніць, гэта як мы на гэта рэагуем. Гэта ідэя не проста старажытная мудрасць. Яна таксама падтрымліваецца сучаснай псіхалогіяй. Карл Юнг, вялікі ў галіне псіхалогіі, знакаміта сказаў: «Я не тое, што са мной адбылася, я тое, кім я выбіраю стаць». Гэта цалкам супадае з практыкай стоицизму. Гэта прызнанне таго, што адзіная сапраўдная ўлада, якую мы маем, гэта над нашымі ўласнымі рэакцыямі, думкамі і дзеяннямі. Давайце падрабязней. Скажам, вы знаходзіцеся ў заторы, спазняецеся на важную сустрэчу. Вы можаце правесці гэты час узлітку з гневам, сігналіць і стрэсіраваць, што, будзем шчырымі, не зробіць аўтамабілі перад вамі хутчэйшымі. Або вы можаце зрабіць глыбокі ўдых, прыняць сітуацыю і, магчыма, выкарыстоўваць час, каб паслухаць падкаст, аўдыякнігу або проста атрымаць задавальнены ад музыкі. Транспарт не змяніўся, але ваша рэакцыя на яго змянілася, і з гэтай змінай ваш узровень стрэсу зніжаецца, і ваш дзень здаецца трохі ярчэйшым. Гэты стоічны прынцып канцэнтрацыі на тым, што вы можаце кантраляваць, ідзе значна далей, чым проста справы з транспартам ці надвор'ем. Ён прымяняецца да нашых асабістых мэтаў, нашых рэакцый на іншых і нашага падыходу да перашкод у жыцці. Як напамінае нам Марк Аўрэлій, яшчэ адзін важны прадстаўнік стоицизму: вы маеце ўладу над вашым розумам, не над знешнімі падзеямі. Зразумейце гэта, і вы знойдзеце сілу. Таму калі наступны раз вы знайсце сябе раздражнёным з-за таго, што за межамі вашага кантролю, памятайце гэтыя мудрыя словы нашых стаічных сяброў. Пытайце сябе:
Ці гэта ў маім кантролі, калі не, адпусціце гэта. Сканцэнтруйцеся на сваёй рэакцыі, сваёй псіхалогіі і сваіх дзеяннях. Гэта простая змена можа мець глыбокі ўплыў на ваш узровень стрэсу і агульнае шчасце. Прынцып 2. Прыняцце перашкод як магчымасцей. Стоіцызм вучыць нас мастацтву прыняцця перашкод як магчымасцей. Гэта здаецца нелагічным, ці не так? Большасць з нас праграмуюцца бачыць перашкоды толькі як бар'еры на шляху да нашага паспеху і шчасця. Але стоікі, як Марк Аўрэлій, Сенека і Эпіктет, пераварочваюць гэтую наратыўу. Яны кажуць нам, калі жыццё кідае вам крывую мяч, замест таго, каб пытацца, чаму я, пытайцеся, што я магу навучыцца. Гэта змена гульні. Марк Аўрэлій, рымскі імператар і стоічны філасаф, пісаў у сваіх асабістых запісах: «Перашкода для дзеяння прасоўвае дзеянне. Што знаходзіцца на шляху, становіцца шляхам». Што ён мае на ўвазе, гэта тое, што кожная перашкода, як бы яна не выглядала страшна, не толькі выпрабоўвае нашу устойлівасць, але таксама навучае нас каштоўным урокам. Гэта знаходжанне станоўчага баку ў цяжкіх сітуацыях і выкарыстанне яга для нашага росту. Гэта перспектыва не проста старажытная філасофія. Яна таксама падтрымліваецца сучаснымі мыслярамі. Знакаміты псіхолог Карл Юнг сказаў: «Тое, супраць чаго вы супраціўляецеся, працягвае існаваць». Прымаючы перашкоды і навучаючыся з іх, мы можам іх пераадолець. Гэта стоічная ментальнасць пра ператварэнне выклікаў усходы, каб стаць мацнейшым і мудрэйшым. Давайце прымяніць гэта на практыцы. Скажам, вы сутыкаецеся з адмовамі на заяўкі на працу. Лёгка упасці ў спіраль самаўпэўненасці і сумневу, але што калі вы паглядзіце на кожную адмову як на зваротную сувязь? Магчыма, ёсць навык, які трэба палепшыць, або новая стратэгія для пошуку працы. Гэта змена перспектывы можа ператварыць шэраг адмов у шлях да прафесійнага росту. Іншы прыклад – асабістыя канфлікты. Яны непрыемныя і стрэсавыя, але таксама прапануюць магчымасць практыкаваць цярплівасць, эмпатыю і навыкі камунікацыі. Кожны непаразуменне – гэта магчымасць зразумець розныя пункты гледжання і ўдасканаліць нашы навыкі вырашэння канфліктаў. Эсэнцыя прыняцця перашкод як магчымасцей заключаецца ў тым, каб задаццца пытаннем, што гэтая сітуацыя можа мне навучыць. Замест таго, каб быць пасіўнымі ахвярамі абставінаў, мы становімся актыўнымі навучэнцамі і рашальнікамі праблем. Гэта не значыць, што сутыкненне з перашкодамі становіцца лёгкім, але гэта азначае, што мы падыходзім да іх змысленным, накіраваным на рост і навучанне. Эпіктет калісьці сказаў: «Не тое, што адбываецца з вамі, а як вы на гэта рэагуеце, вось што важна». Гэта і ёсць сутнасць стоіцызму. Гэта глядзець далей за імгненны больці расчараванне перашкоды і знаходзіць урокі і магчымасці, якія яна прапануе. Так што калі вы сутыкнецеся з выклікам, вялікім ці маленькім, паспрабуйце спыніцца і перафармуляваць сітуацыю. Спытайце сябе, што вы можаце навучыць з гэтай сітуацыі і як гэта можа зрабіць вас мацнейшым і мудрэйшым. Памятайце, што перашкоды – гэта не толькі бар'еры, якія трэба пераадолець, гэта магчымасці для росту. Прыняўшы гэтую стаічную ментальнасць, мы можам навігваць праз узлёты і падзані жыцця з большай грацыяй, устойлівасцю і мудрасцю. Прынцып 3. Жыццё ў моманце – гэта нешта, пра што мы чуем увесь час, праўда. Жывіць цяпер. Але што гэта сапраўды азначае і чаму гэта так важна? Жыць у моманце – гэта азначае прымаць і поўнасцю перажываць. Дзе вы знаходзіцеся менавіта цяпер, не дазваляючы вашаму розуму блукаць на турботы аб заўтрашнім дні або пра мінулым вчора. Гэта пра тое, каб усведаміць, што жыццё са сваёй прыгажосцю, праблемамі і сюрпрызамі адбываецца ў цяперашні час.
Гэты канцэпт не новы. Ён з'яўляецца апорай стоіцкай філасофіі, гучаць ад вялікіх мысляроў, такіх як Марк Аўрэлій, Сенека і Эпіктэт, і быў паўтараны сучаснымі псіхолагамі і мыслярамі. Пачнем з стойкаў. Марк Аўрэлій калісьці сказаў: «Не живеце ў мінулым, не мараце пра будучыню, канцэнтруйце свой розум на моманце». Ён разумеў, што сіла жыць у настуням моманце заключаецца ў яго здольнасці прыклеіць нас, ачысціць нашы розумы ад адцягненняў і дазволіць нам ацаніць багацце жыцця, як яно развіваецца. Але чаму так цяжка заставацца прысутным? Нашы розумы часта поўны думак, турбот пра тое, што будзе далей, або паўторных падзей, якія ўжо адбыліся. Гэты пастаянны разумны шум аддаляе нас ад прыгажосці і патэнцыялу цяперашняга моманту. Як сказаў вядомы псіхалог Карл Юнг, мінімум рэчаў з сэнсам каштуе больш у жыцці, чым максімум рэчаў без яго. Жыццё ў моманце надае сэнс дробным паўсядзённым перажыванням, узбагачаючы нашы жыцці вышэй за меры. Арыстоцель гаварыў пра важнасць увагі да цяперашняга, каб дасягнуць эўдайманіі, або стану быць шчаслівым, здаравым і працвітальным. Ён лічыў, што канцэнтруючыся на тут і цяпер, мы можам жыць дабрадзейным жыццём, атрымліваючы максімум з нашага чалавечага вопыту. Такім чынам, як мы можам практыкаваць жыццё ў моманце. Гэта пачынаецца з умення ўвагі, мастацтва звяртаць увагу на цяперашні момант без ацэнак. Калі вы ясце, атрымлівайце асалоду ад кожнага укусу. Калі вы ідзеце, адчуйце, як зямля пад вашымі нагамі. Слухайце актыўна, калі хтосьці з вамі размаўляе, замест таго, каб планіраваць, што вы скажаце наступным. Гэтыя простыя акты ўвагі вяртаюць нас у момант, робячы наша жыццё багатым і значным. Сенека прапанаваў гэтую мудрасць. Сапраўднае шчасце – гэта атрымліваць асалоду ад цяперашняга без трывожнай залежнасці ад будучыні. Ён разумеў, што трывога пра тое, што будзе ці што ўжо прайшло, толькі паменшае наша шчасце ў цяперашні момант. Жыццё ў моманце не азначае ігнараванне будучыні ці забыванне мінулага. Гэта пра тое, каб знайсці баланс, дзе мы вучымся з нашага мінулага і плануем нашу будучыню, не дазваляючы гэтым дзейнасцям спажываць наш цяперашні момант. Менавіта ў гэтым балансе мы знаходзім спакой і задавальнене. Памятайце, кожны момант – гэта магчымасць перазапусціць і пераарыентавацца на цяперашні. Менавіта ў цяперашнім мы жывём, любім і ствараем успаміны. Так што давайце зробім свядомы намаганне быць больш прысутнымі ў нашых жыццях. Давайце ацаніць цяпер, бо гэты момант тут і зараз, гэта месца, дзе жыццё сапраўды адбываецца. Прынцып 4. Будоўля самадысцыпліны. Я ведаю, што слова самадысцыпліна можа выклікаць у вас уяўленні пра жорсткія расклады і жыццё без забавы. Але давайце перафармуем гэты вобраз разам. Самадысцыпліна не пра тое, каб абмяжоўваць сваё жыццё. Гэта пра тое, каб умацаваць сябе для прыняцця выбараў, якія адпавядаюць вашым глыбокім каштоўнасцям і доўгатэрміновым імкненням. Гэта выбіраць тое, што правільна для вас, а не тое, што лёгка ў дадзены момант. У сваёй сутнасці будаваць самадысцыпліну – гэта пра ўладу над самім сабой. Гэта гаварыць так тым рэчам, якія нам служаць, і не тым рэчам, якія не служаць, нават калі гэта цяжка. Падумайце пра гэта, будь-што прытрымлівацца руцінай фізічных практыкаванняў, эканоміць грошы замест таго, каб купляць імпульсіўна ці выключыць Netflix, каб сканцэнтравацца на праекце, гэтыя выбары могуць не даць імгненнага задавальнення, але яны ствараюць шлях да задавальнення і поспеху ў доўгатэрміновай перспектыве. Стоіцкая філасофія мае шмат што сказаць пра самадысцыпліну. Марк Аўрэлій, рымскі імператар і стоічны філосаф, калісьці напісаў: «Вы маеце ўладу над вашым розумам, не над знешнімі падзеямі, разумейце гэта, і вы знойдзеце сілу».
Гэта магутная заява падкрэслівае сутнасць самадысцыпліны. Гэта пра кантроль над нашымі імпульсамі, эмоцыямі і дзеяннямі, нягледзячы на спакусы і адцягненні, якія жыццё ставіць на нашым шляху. Сенека таксама прапануе мудрасць па гэтым пытанні. Ён раіць нам быць цвёрдымі і кантраляваць свае жаданні, а не быць кантраляванымі імі. Ён разумеў, што сапраўдная свабода паходзіць знутры, з нашай здольнасці кіраваць сабой і сваімі жаданнямі. Але чаму аўтадысцыпліна такая важная? Арыстоцель, старажытна-грэчаскі філосаф, асвятляе гэтае пытанне. Ён лічыў, што мы дасягаем выдатнасці і добрадзейнасці праз звычку. Практыкуючы аўтадысцыпліну, мы развіваем звычкі, якія накіроўваюць нас да нашага лепшага «я». Гэта не толькі адзіночныя акты волі, а пастаяннае прыняцце рашэнняў, якія адлюстроўваюць нашы каштоўнасці і мэты. Фарміраванне аўтадысцыпліны таксама звязана з сучасным псіхалагічным разуменнем. Карл Юнг, піянер псіхалогіі, падкрэсліў важнасць інтэграцыі ўсіх аспектаў нашай асобы для поўнага жыцця. Гэта інтэграцыя патрабуе аўтадысцыпліны, бо мы павінны кіраваць жаданнямі розных частак нашай псіхікі, выбіраючы шляхі, якія спрыяюць нашаму агульнаму дабрабыту і развіццю. Як мы можам развіваць аўтадысцыпліну ў нашым штодзённым жыцці? Пачніце з невялікіх крокаў. Выберыце сферу, якую вы хачаце палепшыць, ці то ваша дыета, руціна практыкаванняў або звычкі расхадаў. Вызначце ясныя і дасягальныя мэты і праходзьце дзень за днём. Памятайце, кожны раз, калі вы робіце выбар, які супадае з вашымі мэтамі, вы будуеце мускул аўтадысцыпліны. Эпіктет нам нагадвае, ніколі вялікая рэч не ствараецца адразу. Аўтадысцыпліна фармуецца праз маленькія і пастаянныя дзеянні. Гаворка ідзе пра прагрэс, а не пра дасканаласць. Кожны дзень прапануе новыя магчымасці для практыкі аўтадысцыпліны, выбіраючы дзеянні, якія набліжаюць нас да таго, кім мы хочам быць. Фарміраванне аўтадысцыпліны – гэта падарожжа. Гаворка ідзе пра знаходжанне балансу паміж тым, што мы хочам цяпер, і тым, што мы хочам больш за ўсё. Гаворка ідзе пра выбар, які можа быць складаным у гэты момант, але набліжае нас да нашых мэтаў, шчасця і спакою ў будучыні. Таму давайце разам прысвяцім сябе гэтаму падарожжу, падтрымліваючы адзін аднаго ў выбары таго, што правільна, а не таго, што лёгка. Памятайце, у царстве аўтадысцыпліны знаходзіцца шлях да дасягнення нашых мэтаў і жыцця, якое мы сапраўды любім. Прынцып 5. Развіццё эмацыйнай рэзілентнасці. Калі жыццё выстаўляе свае цяжкасці, мы ўсе перажываем бурю эмоцый. Пачуцце злосці, смутку або расчаравання – гэта натуральная частка чалавечага быцця. Але тут галоўнае не толькі эмоцыі, якія мы адчуваем, але і тое, як мы з імі спраўляемся. Тут уяўляецца магія эмацыйнай рэзілентнасці. Эмацыйная рэзілентнасць – гэта як супермагчымасць, якая дазваляе нам праходзіць праз штормы жыцця з грацыяй і выходзіць з другога боку мацнейшымі. Гэта прызнаць нашы эмоцыі, зразумець іх, а затым прыняць пазітыўныя меры, каб ісці далей, замест таго, каб быць зрушанымі плынню нашых пачуццяў. Эсцікі мелі многае сказаць пра гэта. Марк Аўрэлій, напрыклад, нагадвае нам: «Вы маеце ўладу над вашым розумам, не над знешнімі падзеямі. Зразумейце гэта, і вы знойдзеце сілу». Гэта глыбокае разуменне закранае сутнасць эмацыйнай рэзілентнасці. Гэта прызнанне таго, што, хоць мы не можам кантраляваць тое, што адбываецца з намі, мы маем кантроль над тым, як мы рэагуем. Нашы эмоцыі не павінны кантраляваць нашы дзеянні. Сенека прапануе мудрасць пры сутыкненні з цяжкасцямі без страты нашага балансу. Ён вучыць, што цяжкасці жыцця – гэта выпрабаванні нашага характару
характару і резілентнасці. Сустракаючы нашы пачуцці з разуменным і цярплівасцю, мы можам стаць больш мудрымі і трывалымі. А як мы можам развіваць гэтую эмацыйную резілентнасць? Пачынаецца з самасвядомасці. Быць уважлівым да нашых эмоцый і рэакцый дапамагае лепш зразумець сябе. Гэта нармальна адчуваць тое, што мы адчуваем, але замест таго, каб рэагаваць імпульсіўна, мы можам выбраць адказаць так, каб гэта супадаў з нашымі каштоўнасцямі і доўгатэрміновым дабрабытам. Арыстоцель гаварыў пра залаты сярэдзіну, знаходжанне балансу паміж празмернасцю і недахопам. Гэты канцэпт выдатна прымяняецца да эмацыйнай резілентнасці. Гаворка ідзе пра знаходжанне збалансаванага адказу на нашы эмоцыі, не подавліваючы іх і не дазваляючы ім дамінаваць. Карл Юнг, піянер псіхалогіі, падкрэсліў важнасць інтэграцыі ўсіх аспектаў нашай псіхікі для дасягнення поўнасці. Частка гэтага працэсу уключае сутыкненне з нашымі эмоцыямі, разуменне іх і навучанне на іх аснове. Гэта ў цэнтры развіцця эмацыйнай резілентнасці. Так што вы можаце зрабіць, калі вы знаходзіцеся на піку моцных эмоцый? Спачатку дазвольце сабе адчуваць, прыняць вашы эмоцыі без суджання. Затым зрабіце крок назад і паспрабуйце зразумець, што выклікала гэтыя пачуцці. Гэтая рэфлексія можа даць каштоўныя ўяўленні пра вашыя эмацыйныя ўзары і триггеры. Эпіктэт сказаў: «Не тое, што адбываецца з вамі, а тое, як вы на гэта рэагуеце, важна». Гэта моцнае напамін пра тое, што нашы рэакцыі на нашы эмоцыі могуць фармаваць нашы вапыты. Замест таго, каб быць рэактыўнымі, мы можам выбраць адказаць так, каб гэта было канструктыўна і лячэбна. Развіццё эмацыйнай резілентнасці – гэта падарожжа. Яно ўключае практыку уважлівасці, самарэфлексію і цярплівасць. Гэта пра стварэнне набору стратэгій спраўлення, такіх як вядзенне дзённіка, размова з давераным сябрам або практыкаванне тэхнік расслаблення. Больш за ўсё гэта пра тое, каб ставіцца да сябе з дабрынёй і спагадай, пакуль вы праходзіце праз вашы эмоцыі. Эмацыйная резілентнасць не азначае, што вы ніколі не адчуваеце адмоўных эмоцый. Гэта пра тое, як навучыцца праходзіць праз хвалі гэтых эмоцый з грацыяй і выходзіць з другога боку мацнейшым і самасвядомым. Развіванне эмацыйнай резілентнасці дазваляе нам спраўляцца з жыццёвымі цяжкасцямі з мужнасцю і балансам. Давайце абдымем гэта падарожжа разам, падтрымліваючы адзін аднаго установяцца больш эмацыйна резілентнымі і ў выніку жывучы больш насычанае жыццё. Прынцып 6. Мементо морі. Памятайце, што вы памрэце. Эстайцы, уключаючы великія розумы, як Марк Аўрэлій, Сенека і Эпіктэт, выкарыстоўваюць гэты канцэпт не для таго, каб стварыць страх, але каб натхніць глыбейшае ацаненне кожнага моманту. Яны лічылі, што, памятаючы аб непазбежнасці смерці, мы будзем жыць больш поўна, свядома і з удзячнасцю за сучасны момант. Марк Аўрэлій у сваіх разважаннях часта разважаў аб праходнасці жыцця, заклікаючы нас жыць так, каб быць вернымі нашым каштоўнасцям і максімальна выкарыстоўваць час, які нам дадзены. Вы можаце пакінуць жыццё зараз жа, няхай гэта вызначае, што вы робіце, кажаце і думаеце, пісаў ён. Гэта не пра тое, каб быць марботам. Гэта заклік да дзеяння напамін, каб засярадзіцца на тым, што сапраўды важна, адмовіцца ад дробных турбот і жыць з мэтай і сумленным. Сенека таксама казаў пра кароткасць жыцця, заклікаючы нас не марнаваць час на дробязі, але канцэнтравацца на стварэнні значнага існавання. Ён верыў, што выданне аб смерці натхняе нас жыць мудрэй і ацэньваць нашы адносіны і вопыт. Эпіктэт падкрэсліваў важнасць засяроджвання на сучасным і максімальнага выкарыстання нашага часу. Памінаючы, што мы не будзем жыць вечна, мы больш верагодна будзем жыць этычна і ацэньваць прыгажосць і багацце жыцця. Але як мы можам уключіць мементо морі ў нашы ўласныя жыцці,
каб гэта не выглядала як цёмная ваблака над нашымі галавамі. Пачынаецца з змены перспектывы. Замест таго, каб бачыць усведамленне смерці як нешта страшнае, мы можам убачыць гэта як мацны матыватар жыць нашымі жыццямі на поўную катушку. Гэта пра тое, каб абняць сучасны момант, не адкладаючы нашы мары або шчасце на нейкае невызначанае будучыню, якое не гарантована. Падумайце пра рэчы, якія вы адкладалі. Магчыма, гэта гонка за запалам аднаўленне сувязяў з блізкімі ці проста знаходжанне часу для ацэнкі дробных радасцей паўсядзённага жыцця. Мементо морі нагадвае нам не лічбы час як гарантаваную рэч. Гэта натхняе нас жыць больш аўтэнтычна, казаць тое, што мы думаем, любіць адкрыта і быць прысутнымі ў нашых жыццях. Гэты канцэпт таксама вучыць нас ацэньваць імперманентнасць жыцця, што, у сваю чаргу, паглыбляе нашу ўдзячнасць за моманты, якія мы маем. Калі мы памятаем, што наш час абмежаваны, мы больш верагодна ацэнім нашы вапыты, будзем жыць больш уважліва і выказваць нашу ўдзячнасць людзям і момантам, якія ўзбагачаюць нашы жыцці. Таму давайце выкарыстоўваць мементо морі не як крыніцу страху, а як каталізатар для росту, удзячнасці і глыбейшага ацэнвання жыцця. Няхай ён нагадвае нам рабіць выбары, якія адпавядаюць нашым глыбокім каштоўнасцям, ацэньваць нашы адносіны і атрымліваць асалоду ад прыгажосці сучаснага моманту. Памятаць, што мы аднойчы памром, натхняе нас жыць больш паўна сёння. Прымаючы мементо морі, мы знаходзім мацны напамін жыць не з страху перад смерцю, але ў святкаванні жыцця. Давайце зрабім кожны момант каштоўным не таму, што мы баімся яга канца, а таму, што мы захоплены жыццём у яга сутнасці. Давайце жыць так, каб, калі наш час прыйдзе, мы маглі паглядзець назад без шкадаваняў, ведаючы, што мы жывем поўна, любім глыбака і ацэньваем неверагодную падарожжа, якое ёсць жыццё. Прынцып 7. Практыкаваныя ўдзячнасці. Цікава, як такі просты канцэпт можа мець глыбокі ўплыў на нашы жыцці. Гэта пра тое, каб змяніць наш фокус на тое, што мы маем, замест таго, каб заставацца ў тым, што мы страцілі. Гэта практыка можа стаць сапраўднай зменай гульні, асабліва ў тыя дні, якія здаюцца цяжкімі. Эстайцы, настолькі мудрыя, мелі многа што сказаць аб удзячнасці. Яны верылі, што шчасце не прыходзіць ад таго, што мы маем больш, але ад таго, каб ацаніць тое, што ўжо ёсць. Марк Аўрэлій часта пісаў пра важнасць канцэнтрацыі на сучасным і знаходжанні радасці ў простых рэчах. Ён казаў: «Калі вы устаеце раніцай, падумайце, які каштоўны прывілей быць жывы, дыхаць, думаць, атрымліваць асалоду, любіць». Гэта ўдзячнасць у яе самым чыстым выглядзе, прызнаючы каштоўнасць самага жыцця і многіх падарункаў, якія яно прапануе нам кожны дзень. Сенека гаварыў пра тое, як нашы жаданні могуць адцягваць нас, заўсёды шукаючы больш і ніколі не знаходзячы сапраўднага задавальнення. Ён прапанаваў, што, засяродзіўшыся на тым, што мы маем, і зразумеўшы, што лепшыя рэчы ў жыцці ўжо даступныя нам, мы можам знайсці сапраўднае задавальненне. Эпіктэт, вядомы сваёй практычнай прыхільнасцю да філасофіі эстайцаў, захвачваў сваіх паслядоўнікаў ацэньваць свае цяперашнія абставіны, якімі б яны ні былі. Ён верыў, што, прыняўшы і знайшоўшы каштоўнасць у нашай цяперашняй сітуацыі, мы можам жыць больш задаволеным жыццём. Але як практыкаваць удзячнасць, асабліва калі жыццё ставіць перад намі праблемы, пачынаецца з таго, каб зрабіць гэта штодзённым звычкай. Кожную раніцу ці вечар выдзеліце час, каб падумаць аб 3 рэчах, за якія вы удзячныя. Гэта можа быць так проста, як гарачая кубак кавы, размова з сябрам або прыгажосць захаду сонца. Гэтым практыкам дапаможа пераканвертаваць наш мозг на пазітыў, паляпшаючы наш настрой і агульны погляд на жыццё. Удзячнасць таксама азначае прымаць праблемы і знаходзіць урокі ў іх. Замест таго, каб пытацца, чаму гэта адбываецца са мной,
Мы можем пытаться, что я могу вывучить з гэтага. Гэты зрух перспектывы можа дапамагчы нам ацаніць нашы вапыты, добрыя і дрэнныя, як каштоўныя этапы на нашым шляху. Прынцып семы, практыкаваны ў дзячнасці. Акрамя таго, практыкаваны ў дзячнасці дапамагае нам будаваць мацнейшыя сувязі з іншымі. Выказваючы ўдзячнасць людзям у нашым жыцці, мы не толькі асвятляем іх дзень, але і умацоўваем нашы адносіны. Простае «дзякуй» можа зрабіць вялікую розніцу, паказваючы чалавеку, што ён важны і любімы. Арыстотель гаварыў пра важнасць прызнання дабра ў нашым жыцці і імкнення да добрадзейнага жыцця. Ён лічыў, што удзячнасць з'яўляецца ключом да дасягнення эўдайманіі або сапраўднага шчасця, бо дазваляе нам ацаніць дабро вакол нас і ўнутры нас саміх. Нават сучасная псіхалогія падтрымлівае перавагі удзячнасці. Даследаванні паказалі, што людзі, якія рэгулярна практыкуюць удзячнасць, перажываюць менш трывогі, лепш спяць і маюць больш пазітыўны погляд на жыццё. Як казаў Карл Юнг, слова «шчасце» страціла б сваё значэнне, калі б не было збалансаванае сумам. Прызнаючы і будучы удзячнымі за поўны спектр нашых досведаў, мы знахадзім больш глыбокае і аўтэнтычнае шчасце. Таму зробім удзячнасць асновай нашага штодзённага жыцця. Будзем святкаваць маленькія перамогі, цаніць моманты сувязі і знаходзіць радасць у простых задавальненнях. Засяраджваючыся на тым, што мы маем, а не на тым, што мы губляем, мы можам развіваць пачуццё багацця і шчасця, якое свеціць знутры ванкі. Памятайце, што гэта не шчасце робіць нас удзячнымі, гэта удзячнасць робіць нас шчаслівымі. Паднімем нашы шклянкі, падымем іх высока і вып'ем за прыгажосць удзячнасці ў нашым жыцці. Выпіўка за тое, каб знайсці станоўчы бок нават у самых хмурных днях. Прынцып 8 засяроджваны на асабістай выдатнасці. Эстайцы мелі глыбокае разуменне асабістай выдатнасці. Яны лічылі, што выдатнасць або добрадзейнасць з'яўляецца адзіным сапраўдным дабром і што ўсё, што мы робім, павінна імкнуцца да жыцця добрадзейна. Марк Аўрэлій, напрыклад, з'яўляецца асноўным прыкладам таго, хто імкнуўся да асабістай выдатнасці. Ён сказаў: «Не марнуйце больш часу на дыскусіі пра тое, якім павінен быць добры чалавек. Будзьце такім». Гэта простая, але магутная заява утрымлівае сэнс асабістай выдатнасці. Гэта пра тое, каб увасабляць тыя каштоўнасці, якія мы захапляемся, і імкнуцца жыць па імі кожны дзень. Сенека падкрэсліваў важнасць самаўдасканалення і навучання. Ён прапанаваў жыць у адпаведнасці з прыродай і розумам, прапаноўваючы, што сапраўдная выдатнасць паходзіць знутры і адлюстроўваецца ў нашых дзеяннях і выбарах. Эпіктет акцэнтаваў ролю асабістай адказнасці ў дасягненні выдатнасці. Ён навучаў, што нашы рэакцыі, нашы эмоцыі і наша воля знаходзяцца пад нашым кантролем, і іх валоданне з'яўляецца асновай для жыцця добрадзейна. Але што азначае засяроджванне на асабістай выдатнасці ў нашым паўсядзённым жыцці? Пачынаецца з вызначення асабістых стандартаў, заснаваных на нашых каштоўнасцях і амбіцыях, а не на чаканнях грамадства або дасягненнях іншых. Гэта пра тое, каб ведаць, хто мы ёсць, зразумець нашы моцныя і слабыя бакі і прымаць паслядоўныя меры ў кірунку паляпшэння. Асабістая выдатнасць таксама уключае ў сябе стойкасць. Гэта пра тое, як мы рэагуем на цяжкасці і неўдачы, а не толькі на нашы паспехі. Як сказаў Арыстотель, выдатнасць ніколі не бывае выпадковай. Яна заўсёды вынік высокіх намераў, шчырых намаганняў і разумнага выканання. Яна уяўляе сабой мудры выбар сярод многіх альтэрнатыў. Выбар, а не выпадковасць, вызначае ваш лёс. Гэта азначае прыняць выклікі як магчымасці для навучання і росту, а не разглядаць іх як перашкоды. Акрамя таго, засяроджванне на асабістай выдатнасці уключае ў сябе выхаванне менталітэта росту, канцэпцыю
якая падтрымліваецца сучаснай псіхалогіяй. Гэта вера ў тое, што нашы навыкі і разуменне могуць быць развітыя праз прысвячэнне і цяжкую працу. Гэты менталітэт заахвачвае нас абняць выклікі, настойваць у момантах няўдачі, бачыць намаганні як шлях да дасканаласці. Асабістая выдатнасць таксама азначае жыць аўтэнтычна. Гэта быць верным сабе і нашым каштоўнасцям, нават калі гэта нелёгка. Гэта рабіць выбары, якія адлюстроўваюць тое, хто мы ёсць і кім хочам быць, і ганарыцца нашым шляхам, уключаючы цяжкасці і трыумфы. Практыкаваны ўдзячнасці, як мы ўжо абмяркоўвалі, таксама звязана з асабістай выдатнасцю. Ацэньваючы тое, што мы маем і дзе мы знаходзімся на нашым шляху, мы садзейнічаем пазітыўнаму погляду, які падтрымлівае наш рост і дабрабыт. Таму давайце абавязкова засярадзімся на асабістай выдатнасці, будзем вызначаць нашы ўласныя стандарты, прымаць нашы унікальныя шляхі і ганарыцца нашым прагрэсам. Памятайце, што справа не ў тым, каб быць дасканалым, справа ў тым, каб ганарыцца тым, хто мы ёсць і як мы жывём. Гэта святкаваць нашы намаганні, вучыцца на нашым досведзе і заўсёды імкнуцца быць лепшымі версіямі сябе. Разам зрабім асабістую выдатнасць не толькі мэтай, але і спосабам жыцця. Прынцып 9. Не перажывайце, што думаюць іншыя. У свеце, перапоўненым сацыяльнымі медыа, дзе лайкі, падпісчыкі і каментары часта вызначаюць наша адчуванне уласнай каштоўнасці. Лёгка упасці ў пастку ацэньваць сябе праз прызму меркаванняў іншых. Але вось вызваляльная праўда. Ваша каштоўнасць не залежыць ад знешняй пацверджання. Гэта пра тое, каб быць верным сабе, прымаць сваю аўтэнтычнасць і жыць у адпаведнасці з вашымі каштоўнасцямі. Эстайцы, гэтыя старажытныя філасафы, да якіх мы працягваем звяртацца за вечнай мудрасцю, мелі многае, што сказаць пра гэта. Яны навучалі, што наш спакой і свабода пахадзяць ад засяроджвання на тым, што знаходзіцца пад нашым кантролем, нашы дзеянні, нашы думкі, наша сумленнасць і не на зменлівых меркаваннях іншых. Марк Аўрэлій мудра адзначыў: часта я задаваў сабе пытанне, як гэта кожны чалавек любіць сябе больш за ўсіх іншых, але ўсё ж ставіць менш значення на сваю уласную думку пра сябе, чым на меркаванні іншых. Гэта заўвага падкрэслівае парадокс, з якім многія з нас сутыкаюцца, ставячы уласную самаацэнку ніжэй за чужыя суджэнні. Сенека адлюстраваў гэтае пачуццё, падкрэсліваючы важнасць жыцця сапраўдным для сябе, а не пад уплывам чаканяў або ад-апрувал з іншых. Ён лічыў, што сапраўднае задавальненне зыхадзіць знутры, з жыцця, якое адпавядае нашым прынцыпам і каштоўнасцям. Эпіктыт навучаў, што занепакоенасць чужымі меркаваннямі знаходзіцца па-за нашым кантролем і таму не варта нашай энергіі. Ён заклікаў канцэнтравацца на нашых уласных дзеяннях і жыць добродзейна, бо менавіта тут і знаходзіцца наша сапраўдная сіла. Як мы можам пачаць менш клапаціцца пра тое, што думаюць іншыя, і больш быць сапраўднымі для сябе. Па-першае, важна зразумець, што вы аўтар сваёй гісторыі жыцця. Вы маеце ўладу вызначаць сваю каштоўнасць, не грамадства, не вашы падпісчыкі ў сацыяльных сетках і не людзі вакол вас. Гэта аб тым, каб заснаваць сваю самаацэнку на тым, хто вы ёсць, на каштоўнасцях, якія вы падтрымліваеце дабрыні, якую вы распаўсюджваеце, і намаганнях, якія вы укладаеце ў тое, каб быць лепшым. Па-другое, практыкуйце самааналіз. Спытайце сябе, якую жыццё я жыву, я раблю выбары на аснове сваіх жаданняў, ці спрабую упісвацца ў мадэль іншай асобы. Разважанне над гэтымі пытаннямі можа дапамагчы пераарыентаваць вашы дзеянні на ваш сапраўдны я. Па-трэцяе, прымайце ўразлівасць. Быць сапраўдным для сябе азначае адкрыта гаварыць пра свае недахопы і ўсё астатняе, разумеючы, што дасканаласць – гэта ілюзія.
Нармальна быць працэсам працы, памыляцца і вучыцца на сваіх памылках. Гэта аўтэнтычнасць прыцягвае правільных людзей у вашу жыццё, тых, хто цэніць сапраўднага вас. Таксама памятайце славы Арыстоцеля, які гаварыў пра залатое сярэдзіне знаходжанне балансу ў жыцці. Прымянючы гэта да нашай заклапачанасці адносна меркавання ў іншых, гэта аб знаходжанні здаровага балансу паміж прыняццем канструктыўнага водгуку і захаваннем нашай аўтаноміі і самаацэнкі. Інтэграванне стоіцкай ментальнасці ў наша жыццё азначае разуменне таго, што наша каштоўнасць вызначаецца нашымі добрадзеямі, нашымі дзеяннямі і нашым імкненнем жыць сэнсоўным жыццём, не знешнімі пахваламі або адабрэнным. Гэта аб стварэнні моцнай унутранай крэпасці, якая застаецца непахіснай перад мігучымі меркаваннямі іншых. Давайце паставімся да сябе па-сапраўднаму, а не на аснове лайкаў, падпісчыкаў ці адабрэння, якое мы атрымліваюць. Будзьце адважнымі ў сваёй аўтэнтычнасці, жыючы жыццём, якое адпавядае нашым глыбокім праўдам. Памятайце, ваша каштоўнасць унутры і непаўторная, і быць сапраўдным для сябе азначае святліць сваю святла самым сапраўдным спосабам. Не проста пераплывайце па жыцці, але расквітайце ў ім з упэўненасцю, якая зыхадзіць ад ведання таго, што мы жывём аўтэнтычна, адпаведна нашым каштоўнасцям і сапраўдным для саміх сябе. Прынцып 10. Прыняцце змены. Вось у чым справа. Прыняцце змены не толькі неабходна, гэта жыццёва, важна для нашага росту і шчасця. Рэальнасць такая, што адзінае пастаяннае ў жыцці гэта змена. Навучыцца плынь змен і прымяць змены, якія немінучыя ў жыцці, робіць навігацыю па імі менш страшнай і больш прыгодніцкай. Стоікі мелі неверагодна здаровую перспектыву на змену. Яны бачылі гэта як натуральную частку рытму універсуму. Марк Аўрэлій сказаў: «Прымай тое, што прыйдзе да цябе, тканіна ўзор твой лёсу, бо што можа лепш адпавядаць тваім патрэбам». Гэта глыбокае прыняцце змен як часткі тканіны жыцця дапамагае нам зразумець, што кожная змена, ці лічыцца яна добрай або дрэннай, мае сваё месца ў нашай гісторыі. Сенека навучаў, што занадта моцная прывязка да нашых цяперашніх абставін можа прывесці да расчаравання, бо немінуча гэтыя абставіны змяняцца. Ён раіў нам быць гнуткімі і разумець, што змена гэта не проста частка жыцця, але неабходны кампанент нашага асабістага развіцця і шчасця. Эпіктыт заклікаў нас адрозніваць тое, што мы можам кантраляваць, і тое, што не можам. Ён падкрэсліў, што, хоць мы не можам кантраляваць знешнія падзеі, мы можам кантраляваць нашы стаўленні да іх. Гэта ментальнасць вельмі актывізуе нас, калі справа даходзіць да справы з зменамі. Гэта аб канцэнтрацыі на нашых рэакцыях, знаходжанні магчымасцей для росту ў змене і прасоўванні з рэзілентнасцю. Але як мы можам стаць больш адкрытымі да змен? Па-першае, прызнаючы, што змена немінучая. Гэта натуральны парадак рэчаў. Усё вакол нас пастаянна змяняецца. Сезоны змяняюцца, людзі прыхадзяць і сыхадзяць, і нашы уласныя клеткі абнаўляюцца, пакуль мы гаворым. Прымяненне змены азначае прымяненне жыцця ў цэлым. Па-другое, практыкуйце асцяражнасць. Быць прысутным у маманцы дазваляе нам ацаніць нашы бегучыя досведы, не прыпадаючы да іх. Гэта усведамленне стварае прастору для прыняцця, калі гэтыя досведы немінуча эвалюцыянуюць або заканчваюцца. Па-трэцяе, шукаючы урокі ў змене. Кожная змена ў нашым жыцці, якой бы складанай яна ні была, прыхадзіць з магчымасцямі для навучання і росту. Замест таго, каб пытацца, чаму гэта адбываецца са мной, мы можам спытаць, што я магу навучыцца з гэтага. Гэта змена перспектывы можа ператварыць выклікі змены ў прыступкі для асабістага развіцця. Арыстацель гаварыў пра важнасць пошуку добрадзетельнага жыцця як ключа да шчасця.
Частка добрадетельнасці – гэта адаптыўнасць, здольнасць пераадольваць змены ў жыцці з грацыяй і мудрасцю. Гэта пра знаходжанне балансу і гармоніі ў межах патоку жыцця. Сучасная псіхалогія падтрымлівае гэты стойкі падыход да змены. Глядзець на змену як на магчымасць, а не пагрозу, можа значна зменшыць нашы ўзроўні стрэсу і трывогі. Гэта можа палепшыць нашу трываласць, робячы нас лепш падрыхтаванымі да таго, што жыццё нам прапануе. Давайце ўспомнім, што змена не толькі тое, што трэба перажыць, але і прымаць як натуральную і узбагачаючую частку нашай падарожжа. Прыняць змену мы адкрываем нашы жыцці для новых досведаў, росту і прыгожага развіцця нашых унікальных шляхоў у жыцці. Помніце, ісці з патокам не абзначэнне пасіўнасці. Гэта пра актыўны удзел у жыцці ва ўсёй яго дынамічнай складанасці. Давайце навігаваць па плыні змены з мужнасцю, грацыяй і адкрытым сэрцам да бязмежных магчымасцей, якія яна прыносіць. Прынцып 11. Практыкаванне спагады і эмпатыі. Нягледзячы на нашы адрозненні, мы усе разам у гэтай складанай падарожжы жыцця. Стварачы стаўленне разумення і клопату пра іншых, мы спрыяем таму, каб зрабіць свет больш дабрадушным і любячым месцам. Старажытныя філасафы, якія працягваюць асвятляць нас сваёй бесчасовой мудрасцю, надавалі вялікую важнасць добродетельным якасцям спагады і эмпатыі. Яны верылі у ўзаемасувязь усіх людзей і вучылі, што дабрыня і разуменне да іншых з'яўляюцца неад'емнымі аспектамі добродетельнага жыцця. Напрыклад, Марк Аврэлій напамінаў нам, што людзі з'яўляюцца сацыяльнымі істотамі па натуры, прызначанымі для жыцця ў гармоніі і супрацоўніцтве адзін з адным. Ён сказаў, што не прыносіць карысці вуллі, не прыносіць карысці пчоле. Гэта выдатна ілюструе ідэю, што наша дабрабытная ўнутрана звязана з дабрабытам іншых. Сенека падкрэсліваў важнасць адносін з дабрадушнасцю і шчодрасцю. Ён сцвярджаў, што спагада з'яўляецца натуральным чалавечым інстынктам і што, дапамагаючы іншым, мы таксама дапамагаем сабе. У сваіх пісьмах Сенека заахвочвае нас пашыраць нашу эмпатыю нават да тых, хто нас абразіў, разумеючы, што яны таксама дзейнічаюць з-за сваіх уласных праблем і абмежаванняў. Эпіктет навучаў, што мы павінны імкнуцца зразумець перспектывы іншых, прызнаючы, што ў кожнага ёсць свае прычыны для сваіх дзеянняў. Гэта не азначае асуджаць шкодныя павадзіны, а хутчэй падыходзіць да іншых з эмпатыяй, імкнучыся зразумець іх досведы і погляды. Але як мы можам практыкаваць спагаду і эмпатыю ў нашым паўсядзённым жыцці? Гэта пачынаецца з слухання сапраўднага слухання гісторый, досведаў і пачуццяў тых, хто вакол нас. Гэта пра тое, каб паставіць сябе на іх месца, уяўляючы іх праблемы, радасці, страхі і надзеі. Гэты акт разумення можа запоўніць прабыл паміж намі, спрыяючы адчуванню сувязі і агульнасці чалавечнасці. Іншы спосаб культываваць спагаду і эмпатыю праз акты дабрыні, няхай нават і невялікія, усмешка, добрыя слова, уважлівы слухач. Яны могуць значна змяніць дзень чалавека. Будучы прысутнымі і уважлівымі да іншых, мы паказваем, што яны маюць значэнне, што іх пачуцці і досведы з'яўляюцца сапраўднымі і важнымі. Практыка спагады і эмпатыі таксама азначае быць побач з іншымі у часы патрэбы, прапаноўваючы падтрымку і разуменне без асуджэння. Гэта пра прызнанне каштоўнасці і годнасці кожнага чалавека незалежна ад нашых адрозненняў. Старажытны філасаф Арыстоцель гаварыў пра важнасць сяброўства і ролю эмпатыі ў будаўніцтве моцных і значных адносін. Ён лічыў, што сапраўдныя сябры не толькі дзеляцца радасцю адзін з адным, але і цярпеннямі, падтрымліваючы адзін аднаго з эмпатыяй і разуменным.
Сучасная псіхалогія падтрымлівае акцэнт стаіцызму на спагадзе і эмпатыі, паказваючы, што гэтыя добрадетельныя якасці не толькі паляпшаюць нашы адносіны, але і наша уласнае эмацыянальнае дабрабытне. Паклапаціўшыся пра іншых, мы спрыяем адчуванню прыналежнасці мэты і шчасця ў нашым уласным жыцці. Давайце памятаць, што за кожным тварам ёсць гісторыя, за кожным дзеянным ёсць прычына, і што, разумеючы і клапацячыся пра іншых, мы рабім свет больш дабрадушным і любячым месцам. Робячы гэта, мы не толькі узбагачаем жыцці тых, хто вакол нас, але і знаходзім глыбэйшае задавальненне і радасць у нашым уласным жыцці. Разам давайце распаўсюджваць дабрыню, як канфеты, ствараючы хвалі спагады, якія змяняюць свет, адчыняючы акт эмпатыі за адным. Прынцып 12. Разважанне і рэгулярны перагляд гэта пра тое, каб зрабіць перапынак, сапраўдны і значны перапынак, каб агледзець нашы дзеянні, нашы думкі і шляхі, якія мы прайшлі. Гэта пра рост, інтраспекцыю і ўраўнаважанне нашых жыццей з нашымі найбольш глыбокімі каштоўнасцямі. У свіце, які заўсёды ідзе наперад, такая практыка з'яўляецца нашым якаром, гарантуючы, што мы не проста трапляем у паток, але мы навігаваны ў напрамку, які з'яўляецца сапраўдным для нас. Стаіцызм з яго глыбокім разуменнем чалавечай прыроды вельмі цаніць практыку разважання. Марк Аврэлій у сваіх асабістых запісах, якія цяпер мы захоўваем як медытацыі, прапанаваў мадэль гэтай практыкі. Ён не толькі кіраваў імперыяй, ён выдзяляў час на вывучэнне свайго жыцця, сваіх рашэнняў і свайго маральнага компаса праз пісьмо. Ён бачыў гэтае разважанне як неад'емную частку жыцця з добрадетельнасцю і мэтай. Шчасце вашага жыцця залежыць ад якасці вашых думак, пісаў ён, нагадваючы нам, што наш унутраны дыялог фармуе нашу знешнюю рэальнасць. Сенека рэкамендаваў рэгулярную самаацэнку як спосаб развіцця і мудрасці. Ён параўноўваў жыццё з тэатральнай пастаноўкай, прапаноўваючы перыядычна пераглядаць нашы ролі і выступленні. Мы дзейнічаем у адпаведнасці з персанажам, які мы жадаем уяўляць. Нашы дзеянні адлюстроўваюць сцэнар, які мы цэнім, сцэнар нашых жыццяў. Эпіктет заахвочваў сваіх вучняў заканчваць кожны дзень пераглядам сваіх дзеянняў і адносін. Гэта не было пра самакрытыку, але пра самаўсведамленне і рост. Ён заклікаў нас задаваць сабе пытанні: што я зрабіў добра, што я зрабіў няправільна, якія абавязкі я не выканаў. Праз такія пытанні мы можам накіроўваць нашыя жыцці больш усвядомлена, робячы карэкціроўкі, якія набліжаюць нас да нашых ідэалаў. Але як уключыць гэтую стаіцкую практыку разважання і перагляду ў нашы сучасныя жыцці? Па-першае, зрабіце гэта звычкай. Падзяліце некалькі хвілін кожны дзень, магчыма перад сном, каб разважыць пра свой дзень. Якія былі вашыя перамогі? Дзе вы сутыкаліся з цяжкасцямі і як рэагавалі? Гэтым вы можаце пачаць як разумовыя практыкаванні, але запісване можа павялічыць іх перавагі, даючы вам візуальны запіс вашага шляху. Па-другое, выкарыстоўвайце разважанне як інструмент для ўдзячнасці. Пераглядаючы свой дзень, таксама зафіксуйце моманты, неважна наколькі малыя, якія прынеслі радасць або ўдзячнасць. Гэта збалансуе нашу натуральную тэндэнцыю засяраджвацца на негатыве, спрыяючы больш пазітыўнаму погляду на жыццё. Па-трэцяе, падыходзьце да гэтай практыкі з дабрынёй і спагадай да сябе. Разважанне не пра тое, каб караць сябе за памылкі, а пра прызнанне іх як магчымасці для навучання і росту. Будзьце настолькі разумеючы і падтрымліваючы сябе, як бы вы былі з дарагім сябрам. Арыстоцель гаварыў пра важнасць жыцця, якое трэба разважаць. Ён лічыў, што сапраўдная мудрасць зыходзіць ад таго, каб разумець сябе, свае дзеянні і сваё месца ў свеце.
Гэта разважанне з'яўляецца сутнасцю жыцця, якое праходзіць перагляд, якое адпавядае добродетельнасці і дасканаласці. Сучасная псіхалогія таксама падтрымлівае перавагі рэгулярнага разважання, паказваючы паляпшэнне псіхічнага здароўя, яснасці мэты і асабістага росту. Разважанне над нашымі досведамі дапамагае нам апрацоўваць эмоцыі, навучацца на нашых дзеяннях і прымаць больш інфармаваныя рашэнні. Давайце нададзім прыярытэт гэтай практыцы разважання і перагляду рэгулярна. Няхай гэта будзе наш маяк забяспечваючы, што мы не толькі проста перажываем жыццё, але актыўна фармуем яго ў адпаведнасці з нашымі каштоўнасцямі. Адкуль мы атрымліваем час, каб паглядзець назад? Мы атрымліваем неабходную перспектыву для прасоўвання наперад больш адпаведна, больш усвядомлена і больш у гармоніі з сутнасцю таго, хто мы ёсць і кім імкнемся быць. Давайце цаніць гэтую падарожжа інтраспекцыі, бо менавіта ў выданні сябе мы знаходзім шлях да сапраўднага задавальнення і радасці. Прынцып 13. Інтэграцыя стаіцызму ў сваё жыццё. Кожная з гэтых урокаў стаіцызму не толькі старадаўняя мудрасць. Гэта практычныя парады, якія могуць дапамагчы нам справіцца са стрэсам, прымаць лепшыя рашэнні і знаходзіць спакой у хаосе. Памятайце, што не цяжкасці на шляху вызначаюць нас, але сілы, якія мы знаходзім, сутыкаючыся з імі, мудрасць, якую мы збіраем, і спагада, якую мы дзялім. Кожны крок, кожнае разважанне, кожны акт дабрыні – гэта штрых у шэдэўры вашага жыцця. Так што давайце не проста існаваць, давайце жыць ярка, мэтанакіравана і аўтэнтычна. Пакідаючыся сёння, я заклікаю вас не дазволіць, каб натхненне спынілася тут. На экраны вы знойдзеце плейліст, які з'яўляецца скарбніцай мудрасці, гісторый і стратэгій, якія дапамогуць вам арыентавацца ў паваротах і пераплётах жыцця з грацыяй і стойкасцю. Націсніце на яго, паглыбіцеся далей і працягвайце фармаваць найбольш аўтэнтычную версію сябе. Разам мы будзем працягваць расці, разважаць і абдымаць прыгожую складанасць жыцця. Дзякуй за тое, што падзялілі гэты час са мной. Да новых сустрэч. Памятайце жыць не толькі для апладысментаў, але для справы. Справы быць вашым самым шчырым я. Берегіце сябе і ўбачымся на наступным этапе нашага падарожжа.